21 лютого адзначаецца дзень роднай мовы. У Беларусі з 1995 года дзяржаўных мов дзве: беларуская і руская. Ганна студэнтка інжынерна-эканамічнага факультэта. Беларуская мова ў яе жыцці з дзяцінства. З 8 класа брала ўдзел у алімпіядах, але сама размаўляць на роднай мове пачала толькі ў 16 год. Беларуская мова заўсёды была ў маім жыцці. Мая сям'я, хоць і не паўсядзённа, але выкарыстоўвае гэтую мову, у некаторых сваіх зносінах, калі можна так сказаць. І я жыла ў гэтым беларускамоўным асяроддзі. На мой погляд, самая вялікая асаблівасць беларускай мовы ў тым, што яна падыходзіць для міжславянскай камунікацыі. Насці ўсяго 17. Яна заўсёды вывучала беларускую мову, ведала пра культуру, была алімпіядніцай. Напэўна, усе заўважалі, як шапляюць людзі, якія абралі яе як мову зносін. Гэта нейкі іншы ўзровень, яны не проста выкарыстоўваюць то, што і ўсе іншыя. Гэта іх выбар, гэта сапраўды іншае жыццё. І калі ты разумееш, колькі, можа, некаторыя з нас губляюць, я б хацела, каб людзі проста паспрабавалі, як гэта. Таму, можа, я прайшла. Я б хацела, каб большасць людзей зразумела, як цікава можа быць у Беларусі. Ірына – дзяўчына незвычайная. Яна – удзельнік паэтычнага гуртка «Рытмы сэрца». Вывучае вершы Барадуліна, Евгеніі Янішыц і іншых беларускіх паэтаў. Хай скажуць рукі, што хмелеюць самі, хай скажуць ночы, цямней начам кунежыцца з тваімі валасамі. Я заўважыла, што з тымі людзьмі, з якімі я размаўляю па-беларуску, атрымліваецца цікавая рэч, яны самі пачынаюць мне раптам адказваць па-беларуску, таму што яны чуюць гэтую гаворку, і ім так лягчэй. Мова, яна блізкая, як словы маці. Ты яе чуеш і разумееш, што нічога столь блізкага да цябе проста няма. На жаль, каля 70% беларусаў размаўляюць па-руску. Але ў Бадуір яшчэ засталіся беларускамоўныя студэнты. Паліна Краўчук, Максім Аксак, Сергей Янушкевіч, моладзевае тэлебачанне «Бадуір».